Спеціалісти МНС і статистика стверджають, люди гинуть на пожарах часей за ўсё за невыканання элементарных правил бяспекі. І значная колькасць такіх трагедый, до 65%, здараецца ў восеньска-зімовы перыяд. Для того, каб тэндэнцыю пераламіць, супрацоўнікі ўсіх падраздзяленняў Міністэрства па надзвычайных сітуацыях Брэсцкай вобласці прыступілі да рэалізацыі спецыяльнай рэспубліканскай акцыі «За бяспеку разам». Акрамя выратавальнікаў, у ёй будуць удзельнічаць супрацоўнікі праваахоўных органаў, жыллёва-камунальной господарки, социальной обороны насельництва. Основное внимание будет направлено на социальной категории граждан. Это одинокие, одиноко проживающие и многодетные семьи. На первое место причиной пожаров выходит нарушение правил эксплуатации электрооборудования. Если в прошлые годы основная причина пожаров это было неосторожное обращение с огнем, то теперь уже мы видим, что нарушение правил эксплуатации электрооборудования. И эта акция в том числе направлена на то, чтобы разъяснить гражданам, что нельзя делать и как правильно эксплуатировать электронагревательные приборы и электрооборудование. Пенсионерка Вера Данилюк у своей кватэры жыве одна. Ёй уже 80 гадоў. Менавіта такая катэгорыя насельніцтва патрабуе асаблівай увагі і прафілактычнай работы ў першую чаргу. Молодцы, что живете, что стараетесь, делаете, порядок поддерживаете, вопросы пожарной безопасности, у вас все хорошо. 101 в МЧС звонить, в милицию 102, скорая 103. Ай, слава Богу, я никого не беспокою. Да. Ну, все равно Дело надо в том, знать. что беспокоить, а вдруг помощь понадобится. Добра, калі пенсіянерам, акрамя сацыяльных служб, дапамагаюць і блізкія людзі, як 90-гадоваму Фёдору Курлюку. Унукі зрабілі ў кватэры касметычны рамонт і абяцаюць сваімі сіламі усталяваць яшчэ і пажарныя апавяшчальнікі, якія атрымалі ад супрацоўнікаў МНС бясплатна. Аб неабходнасці мець такі прыбор у памяшканні добра разумее і сам гаспадар. Вот вам пожарный извещатель, мы вам дарим как пенсионеру, как это сам. Вот вы его поставьте. Хорошо поставили. Вот сейчас закончил, надо будет ставить. Ацяпляльны сезон толькі пачынаецца. І пакуль пажараў ад няправільнай эксплуатацыі печаў электрычных прыбораў у вобласці не здарылася. Але да бяды недалёка. Таму неабходна быць асабліва уважлівымі і выконваць усе правілы пажарнай бяспекі усім без выключэння катэгорыям насельніцтва. Юрый Печур, Сергей Лушнікаў, тэлерадыёкампанія «Брэст».